Ужо рэкамендоўвалі хадзіць на акцыі за Лукашонку, рэкамендоўвалі галасаваць датэрмінова ці пісаць лісты за адмену санкцыяў. Цяпер новы ўзровень. Чыноўнікі рэкамендуюць, цытата, шырока прыцягнуць вернікаў на малітву за Беларусь 3 ліпеня. Маліцца па разнарацыі – гэта ноу-хау. Касцёл ужо адказаў на прапанову, што пры магчымасці і без заклікаў просяць вернікаў маліцца пра еднасць і супакой у нашай краіне, а таксама заклік пра тое, каб рашэнні, якія прымаюцца сёння у 21 стагоддзі, не вялі да таго жаху, які меў месца у 20 стагоддзі. Канец цытаты. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасонны, студыя Белсад. Галоўная тэма сёння геапалітычная. Увесь свет глядзіць на Жэневу і спатканне Джо Байдена з Уладзімірам Пуціным. А там таксама пад пытаннем беларуская справа. Праз момант пераносімся ў Швейцарыю. Не пераключайцеся. Увесь свет спадарства глядзіць на Швейцарыю, глядзіць на спатканне, якое ўжо завяршылася. Таксама ёсць час, каб прыгледзецца, што ж там адбываецца. Пераносімся ў Жэневу. На месцы працуе наша карэспандэнтка Тацяна Рэут. Вітаю, Тацяна. Усе глядзяць на Швейцарыю, усе слухаюць, што скажуць Уладзімір Пуцін і Джо Байден. Ужо першая серыя пытанняў і адказаў завершаная. Нас, конечно ж, цікавіць тое, што пра Беларусь. Добрый вечер, Сергей. Сапраўды такое адчуванне, што ўвесь свет не толькі глядзіць на гэтую сустрэчу, але ўвесь свет, прынамсі журналісцкі свет, сабраўся тут у Жэневе і сочыць за гэтай сустрэчай, хаця пусцілі менавіта на прэсавыя канферэнцыі журналістаў пулаў. Таму сочым з прэс-цэнтру. Ужо літаральна пару хвілінаў таму скончылася прэсавая канферэнцыя Уладзіміра Пуціна. Атрымалася нас паслухаць адказы на некаторыя пытанні. І хачу расказаць вам пра тое, што ён расказаў. Першую чаргу сярод рашэнняў менавіта расійска-амерыканскіх стасункаў. Вядома, што вернуцца дыпламаты. Прынамсі, Пуцін заверыў, што гэтае пытанне, якое ўжо вырашанае. Хаця пра гэты саміт казалі, што ніякіх рашэнняў не будзе. Але вось амерыканскі дыпламат мае вярнуцца ў Маскву і расійскі дыпламат у Вашынгтон. Шмат было пытанняў ад замежных медыяў датычнасці да пераследу палітычных апанентаў Пуціна. У першую чаргу гаворка вядзецца, вядома, пра лідара фонда барацьбы з карупцыяй Алексея Навальнага. На гэтае пытанне Пуцін у сваім класічным стылі адказваў прыкладамі з таго, што адбываецца ў Злучаных Штатах. То бок на пытанне, чаму Пуцін пераследуе сваіх палітычных апанентаў, Пуцін распавёў пра пратэсты Black Lives Matter і як лёгка атрымаць кулю ў лоб у Злучаных Штатах Амерыкі. То бок на адказы наўпрост не адказаў у сітуацыі з Навальным і чаму Навальны зараз у турме. Уладзімір Пуцін сказаў, што ён сам выбраў такі шлях, сам вярнуўся ў Расію. Што тычыцца беларускага парадку дня, беларускага пытання, на жаль, аб гэтым Пуцін не распавёў, пакуль што яшчэ чакаем прэсавай канферэнцыі Джо Байдена, але варта адзначыць, што сярод журналістаў, сярод экспертаў, сярод міжнароднай супольнасці, з якой нам давялося сёння размаўляць у гэтым прэсавым цэнтры увогуле ў Жэневе, цікавасць да Беларусі вельмі высокая. І акурат у кантэксце
кантэксце гэтай сустрэчы, у кантэксце уплыву беларускай сітуацыі на міжнародныя стасункі. У размове сёння з прадстаўніцай Дзярждэпартаменту ЗША нас заверылі, што пытанне правоў чалавека, пытанне сітуацыі Беларусі вельмі важнае. Проста справа ў тым, што на такой сустрэчы хутчэй за ўсё да гэтага пытання, на жаль, магло не дайсці, хаця для нас яно вельмі важнае. Але нас запэўнілі, што Байден, што ЗША зацікаўленыя ў тым, каб давесці Пуціну аб тым, што сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі не адпавядае ніякім стандартам, і тое, што Пуцін падтрымоўвае Лукашенка, гэта таксама не задавольвае ЗША. Дзякуй, Тацяна, за гэтыя падрабязнасці з Жэневы. Тацяна Рэут, якая працуе гаспадарства на месцы. Мы ж чакаем падрабязнасцяў, якія з'явяцца ўжо неўзабаве на канферэнцыі Джо Байдена. Магчыма, там прагучыць беларускае пытанне. Ні слова не было на прэсавай канферэнцыі Владзіміра Пуціна. А корэспандэнтка украінскага тэлеканалу 1+1 у Берліне Наталля Фібрых ацаніла павестку сённяшняй сустрэчы і параўнала яе арганізацыю з перамовамі Дональда Трампа з Владзімірам Пуціным. Было гэта ў Хельсінкі ў ліпені 2018 года. Я думаю, что этот вопрос достаточно острый для России, и здесь мы видим даже по последним событиям, потому что заморожен абсолютно нормандский формат, Россия совершенно не имеет интереса встречаться и как-то двигаться вот в этом направлении. Я думаю, что здесь от Москвы нечего ожидать, и мне единственное, что интересно в этом плане, позиция Байдена, насколько он готов здесь защищать эти красные линии, а не как Обама в вопросе Сирии их называть и потом, в общем-то, мириться, когда они были перейдены. Я была на последней встрече вот такого характера, когда встречался Трамп и Путин в Хельсинки, и тогда вообще вся атмосфера была абсолютно другая, потому что тогда ожидали вот какого-то большого такого прорыва, что они договорятся вообще за спиной, в том числе Украины, о чем-то будет какой-то вот дил, и, как говорят украинцы, будет велика зрада. Поэтому город выглядел совершенно по-другому, чем, например, Женева вчера. То есть была огромная демонстрация, было вот действительно вот все прям стояли на ушах. Плюс финны прекрасно организовали тогда встречу, было очень удобно, и я помню, что даже вопроса не было о том, попадет ли украинская пресса на пресс-конференцию. Вот сегодня, например, пресс-конференцию Владимир Путин даст только своему пулу, и, собственно, Байден тоже ограниченному числу журналистов. Тогда финны очень следили за тем, чтобы был баланс, чтобы вот все-таки, если речь о Украине тоже будет идти, то украинская пресса просто обязана быть на пресс-конференции тоже. В этот раз все значительно сложнее, организация как-то больше для вот российских и для американских журналистов, а вот пресса из третьих стран, ну, немножко так осталась за бортом. Мы мало попадаем, собственно, вот на сами мероприятия, на сами события. Может быть, сегодня еще получится что-то изменить, но это удручает. А пра тэмы размовы Джо Байдена з Владзімірам Пуціным ды пра пазіцыю Злучаных Штатаў у беларускім пытанні наша журналістка Тацяна Рэут паразмаўляла з афіцыйнай прадстаўніцай Дзярждэпартаменту ЗША Эндрэ Каллан. Джо Байден и Владимир Путин уже встречались ранее, но впервые в этой роли, в роли президентов. Как вы думаете, какие эмоции, личные эмоции у них сейчас при этой встрече, особенно на фоне таких конфликтов, такой конфронтации последних месяцев? Я не могу сказать то, что президент Байден чувствует в этот момент, но могу сказать, что для нас, для США, это очень важный момент, потому что это хорошая возможность для президента Байдена встречаться лично с президентом Путиным. И этот личный контакт, когда они могут говорить о разных заботах и о сферах, в которых мы можем сотрудничать, это очень важно. Уже 7 лет прошло с того момента, как был аннексирован Крым. Вернемся сразу к повестке, к российско-американским отношениям. США ввели санкции, но, к сожалению, на данный момент они не сработали. Актуальный вопрос сейчас – это отношения с Беларусью и то, насколько Беларусь вернулась во влияние Кремля. Будет ли этот вопрос подниматься в разговоре между Джо Байденом и Владимиром Путиным? И как вы думаете, насколько США будут
активны в этой позиции, в позиции отстаивания соседей России? Не могу забегать вперед президента, но позиция США о Беларуси это очень ясно. И США считают, что Лукашенко должен освободить всех незаконно заключенных в Беларуси. И он должен начать конструктивный диалог. Это очень важно, что это конструктивный диалог с гражданским обществом при содействии ОБСЕ. Это наша позиция была, и это наша позиция сегодня. Какая роль здесь может быть Москвы в нормализации ситуации в Беларуси и как может быть США помочь? И это конкретно эта встреча. Ага. Президент Байден верит очень сильно в альянсах. Трансатлантический альянс для него это очень важно. И из-за этого он встречался в этой поездке с разными лидерами из разных стран. Он встречается с разными лидерами, с разными партнерами, с разными союзниками и сегодня встречается с Владимиром Путиным, чтобы обсуждать целый ряд вопросов. Он будет поднимать разные вопросы, которые касаются безопасности в мире и в регионе. И также президент Байден и администрация Байдена очень поддерживает права человека. Права человека во всем мире, но в нашем регионе мы очень беспокоим о ситуации в Беларуси, где протестующие, которые просто вышли на улицу, чтобы они могли, чтобы их голос был услышан, что они задержаны незаконно. Так что вот это права человека, это очень важно для Госдепартамента и для администрации Байдена. Имеет ли тут место быть разговор о сферах влияния, о том, что в какой-то степени США соглашается на то, что Россия имеет влияние на Белоруссию, геополитическое и чисто географическое, и что какие-то уступки по позиции, по правам человека в том числе могут быть договорены на таких встречах? Опять, наша позиция о Беларуси это очень ясна и твердо, и мы поддерживаем народ Беларуси, и мы поддерживаем то, что они хотят, чтобы их голос был услышан, чтобы были справедливые выборы. И мы будем продолжать говорить об этом всегда, когда мы можем. Как можно сейчас охарактеризовать Россию для США? Это противник, это партнер, это наверняка не союзник, по крайней мере, не такой, как в ЕС и в НАТО. Какие отношения? Как можно, может быть, одним словом это охарактеризовать? У нас отношения, которые позволяют наши президенты сегодня встречаться здесь, в Женеве. Спасибо большое, Андрей. І спадарства інфармацыя, якая з'явілася літаральна перад нашым выданнем. Аксана Зарэцкая, сябра асноўнага складу каардынацыйнай рады, затрыманая ў Менску. Яна збіралася прэзентаваць прэм'еру свайго спектакля, бо з'яўляецца акторкаю, але і Аксана Зарэцкая і ўсе, хто прысутнічаў, былі затрыманыя. Будзем сачыць за лёсам затрыманых. А ўжо цяпер, спадарства, пераносімся ў Браціславу. На відэасувязі Владзімір Кобец, выканаўчы дырэктар міжнароднай экспертнай сеткі iSense. Вітаю вас, спадар Владзімір. Добрый день. Паразмаўляем яшчэ, напэўна, пра форум, які зараз адбываецца ў Браціславе, але хацеў бы пачаць з саміту ў Жэневе. Завяршылася ўжо прэсавая канферэнцыя Владзіміра Пуціна. Ніводнага слова пра Беларусь няма. Чакаем, што будзе ў Джо Байдена. Але ці не выглядае на тое, што вельмі малое беларускае пытанне для такога саміту? Я думаю, што, па-першае, ад Пуціна ніхто не чакаў, што ён будзе пасля сустрэчы з прэзідэнтам Байденам казаць пра Беларусь. Это зразумела, гэта яго звязваюць яго стасункі з Лукашэнкам. Я не лічу пытанне Беларусі на сёння дробным. Трэба проста зразумець, што не самым галоўным з'яўляецца сустрэча Байдена з Пуцінам, а тое, што адбывалася перад гэтым і што будзе потым. Байден сустрэўся фактычна з усімі асноўнымі
цэнтрамі прыняцця рашэння перад сустрэчай з Пуцінам, у Лондоне падпісанне новай атлантычнай хартыі, саммит НАТО, который принял коммунике, который ставит Путина перед фактом, что поставлена кропка у тым 7-гадовым этапе после 2014 года, после атаки России супраць Украины, и на сёння фактычна дэкларавана перспектыва уключэння ў НАТО і Грузіі і Украіны. Тое, што пяты пункт статуту НАТО будзе прыменены і ў дачыненні да гібридных пагрозаў, і затым сустрэча Байдена в G7 і з кіраўніцтвам Еўрапейскага звяза. Працягам гэтага ёсць Global Security Conference в Браціславе, дзе мы бачым гэту еднасць дэмакратычнага свету, который больш не талеруе тую палітыку Кремля гібридную, которая карысталася дэмакратычнымі механізмамі, каб стварыць свой карумпаваны нетворк у заходняй супольнасці. Таму, конечно, мы чакаем на выступ прэзідэнта Байдена, мы чакаем на інфармацыю з Женевы, але я могу сказаць, што тая прэс-канферэнцыя Пуціна, то, як ён выглядае пасля гэтай сустрэчы, кажа аб тым, што ён пачуў, напэўна, ад Байдена тое, што за пазіцыяй прэзідэнта США стаіць увесь заходні свет, который зноў вярнуў на павестку дня values, так, вернутыя прынцыпы і дэмакратычныя каштоўнасці. Больш ніхто не будзе размаўляць па-іншаму з аўтарытарнымі лідарамі, як голасам, які мы і хацелі бы ўвесь гэты час чуць, так, вельмі цвёрдым, вельмі зразумелым у гэтай гульні з Кремлем і з такімі дробнымі дыктатарамі, як Лукашенко, ніхто гуляць не будзе. Ну і сапраўды той момант, што пусцілі туды толькі прадстаўнікоў пулаў на гэтую прэс-канферэнцыю, і тыя пытанні, якія гучалі асабліва з вуснаў расійскіх журналістаў, часам выклікалі такое здзіўленне, чаму яны ўвогуле гучаць на гэтай канферэнцыі. Калі гаварыць пра Браціславу, дзе вы цяпер знаходзіцеся на гэтым форуме GlobeSec 2021, там пытанне Беларусі гучыць і гучыць моцна, таксама там знаходзяцца і прадстаўнікі Святланы Ціханаўскай. Я хотел бы адзначыць, што GlobeSec — это унікальны форум, место, фактычна клуб, где штогод збіраюцца лідары і шмат якіх краінаў. Сёння тут 3 прэзідэнты, шмат прэм'ер-міністраў, міністраў замежных справаў, прэзідэнт Польшы Дуда, тут прэзідэнт Харватыі і Словакіі, і Беларусь гучыць фактычна у кожным выступе. Год таму на GlobeSec была сама Святлана Ціханаўская. Яна тут атрымала прыз за ролю лідара і за самаахвяраванне. У гэтым годзе тут беларуская дэлегацыя, напэўна, найбуйнейшая. Яна складаецца з прадстаўнікоў штабу Святланы Ціханаўскай, тут кіраўнік кабінету прадстаўнікоў Валерый Кавалеўскі, тут эксперты міжнароднай сеткі iSense і таксама Creative Political Hub з Лондану. Вельмі моцным учора было паралельнае мерапрыемства на GlobeSec, беларускае скрыжаванне ролі грамадзянскай супольнасці як вартавога дэмакратычных прынцыпаў. Гэта было, напэўна, адно з самых наведвальных мерапрыемстваў. Хутка гэта можна будзе пабачыць в інтэрнэце. Яна насіла закрыты характар, але тое, в якім чынам гучыць тэма Беларусі, тое, як лідары сёння кажуць, дае толькі адзіны варыянт развіцця падзеяў. Ніхто больш не будзе дамаўляцца, пачынаць нейкія перамовы закулісныя з рэжымам, апрача аднаго. Ёсць выбраны прэзідэнт Беларусі Святлана Ціханаўская, яе мандат прызнаецца. Фактычна гэта прэзідэнт-элект, і адзінае, пра што будуць чуць і размаўляць, гэта пра транзіт і пра умовы, на которых дзеючая тэрарыстычная ўлада гэты транзіт на яго пагадзіцца. Нічога іншага больш не будзе. І тое, аб чым мы казалі перад гэтым, тут рэзанансам гучыць і самміт НАТО, бо GlobeSec — это канферэнцыя па бяспецы і натаўскі
вектор тут вельмі моцны. Гавораць аб адным: адбылася перазагрузка заходняга свету дэмакратычнага, і людзі, палітыкі разумеюць, што тая гульня, которую дазвалялі сябе за гэтыя 7 гадоў бюракраты і праплачаная часам Крымлём палітыкі, яна прывяла да катастрофы. І калі працягваць ісці такім шляхам, то гэтыя гібридныя пагрозы перайдуць яшчэ ў больш рэальныя праблемы і канфлікты. Мы бачым это на ўсходзе Украіны, мы бачым гэта в Грузіі, таму гульні гэтыя скончаныя. Ёсць натаўская перспектыва для краінаў Европы, ёсць перспектыва еўрапейская для Беларусі. Яшчэ раз пацверджаны план, который мы, як АСН, пачыналі з 2019 года, называлі беларускім планам Маршала. На сёння гэта уже, напэўна, зацвярджаецца назва. Это план Ціхановскай, который ўжо падмацаваны конкретными ресурсами и будет павялічвацца. Гэта тая платформа для Беларусі, тая подушка бяспекі, которую Беларусь атрымае ў часе транзіту. Ну добра, вы кажаце, гульні скончыліся. Пра Беларусі ідуць размовы на Вялікай сямёрцы, на саміце НАТО, цяпер у Браціславе, таксама верагодна у Жэневе, але выходзіць у МЗС сёння прадстаўнік ГЛАС і гаворыць, што Беларусь цвёрда трымаецца сваёй палітыкі, ніякіх зменаў не будзе, не лезьце ў нашыя ўнутраныя справы і, уласна кажучы, можна сабе сустракацца на самітах. Удакладню, так званы прадстаўнік так званага МЗ ГЛАС. Трэба разумець, што як зваў, так зваў. Так, гэта самазванцы, которые сёння маюць толькі адзіны шанец спакойнага адыходу і адкрыць мажлівасць для нашай краіны мірнага транзіту. Яны могуць што заўгодна зараз сказаць. Зразумела, што яны непакояцца і пра ўласныя лёсы. Я могу толькі сказаць, што пазіцыя дэмакратычнай супольнасці Беларусі, пазіцыя штабу палягае на тым, што пераход павінен быць мірным, спакойным і забяспечаным таксама з пункту гледжання транзіту такого мірнага. Так? Таму можа ГЛАС это сабе дазваляць сказаць. Мы бачым шмат, якія сёння рэчы адбываюцца дзіўныя в былым МЗЭЦе. На брифінге з'яўляюцца палонныя, которые нешта там кажуць, і хтосьці думае там, што гэта прымаюць за чыстую манету. Усе разумеюць, што адбываецца ў Беларусі, і пачакаем, напэўна, наступнага тыдня. У панядзелак будзе агучаны спіс санкцыйны з 78 фізічных асобаў і 7 юрыдычных, і таксама рыхтуецца новы пакет санкцыяў супраць рэжыму. Што датычыць вось гэтых санкцыяў, уласна, якія Еўразвяз узгадніў сёння, і вось-вось гэты спіс мае быць зацверджаны. Ці гэта шлях да вырашэння беларускага палітычнага крызісу? Бо тое, што ёсць гэты крызіс, няма ні ў кога сумневаў на Захадзе. Трэба разумець, што санкцыі прымаюцца супраць тых структураў, людзей, которые з'яўляюцца сёння фактычна кашалькамі рэжыму. З гэтага не пакутае народ, гэтыя рэсурсы не ідуць у бюджэт, гэта не беларуская, скажем так, прамысловасць. Гэта крымінальная карупцыйная групоўка, которая сама сябе фінансуе такім чынам. І чым хутчэй гэта скончыцца, тым хутчэй Беларусь атрымае сваю перспектыву і свой план Ціхановскай, план Маршала, который і прадэманструе, чым насамрэч з'яўляецца Беларусь. Беларусь мае вельмі моцны патэнцыял і вельмі хутка праз транзіт дакажа, што гэта вельмі перспектыўная, вельмі багатая еўрапейская краіна. Пры гэтым Александр Лукашенко ў Шклове хіба нейкую стаўку галоўнага камандавання арганізоўвае, ці што, ходзіць у гэтай вайсковай форме з вайскоўцамі, з чыноўнікамі. Што тут на гэта? Хіба Александр Лукашенко ніяк не дэманструе, што ён хоча які-кольвек дыялог? Ён увесь час, апошнія дні, гаворыць пра вайну, што збіраецца ваяваць.
Александр Лукашенко гуляе ў сваім уласным тэатры, в сваім спектаклі, который он сам ставіць. Кожная сцэна этого спектакля, яна толькі на одно накіравана, каб шакаваць публіку, потому что тое, што нармальная псіхіка ўспрымае як хваробу, калі гэтым займаецца кіраўнік краіны, хай нелегітымны, гэта шакуе ў іншы бок. Людзі просто, одни кажуць, это пробівае дно, другие кажуць, што новая планка взята, і можна чакаць яшчэ іншае. Ужо пасля бегатні з автоматам по Менску здавалася, што яшчэ можа быць. Затым мы побачили і Райнер, который посадили ў Менску. Зараз ён арыентуе тэрытарыяльную, так званую тэрытарыяльную абарону на ўнутраных ворагаў, то бок змагацца з уласным народам. Гэта зразумела, тому што падтрымка Лукашэнкі мізерная, і большасць народу супраць яго. Але калі чалавек думае, што можна перамагчы цэлы народ і утрымаць уладу такім чынам доўгі час, то гэты спектакль, напэўна, перад сваім фіналам. Так, занавес опускаецца, і мы пераходзім в транзіт, я в это веру. Праблема ў тым, што гэты спектакль з закладнікамі, якіх ён трымае, і ў гэтых закладніках, па сутнасці, усе беларусы. Яшчэ адзін момант, пра які хацеў запытацца. На гэтак званым сайце, гэтак званай пракуратуры, гэтак званай ЛНР, так, Луганскай Народнай Рэспублікі сепаратыстаў, з'явілася абвестка пра тое, што нібыта Роман Пратасевіч дапытаны ў Менску, зробленыя пэўныя высновы. Сапраўды гэта магло быць, гэта дайшло да гэтага, калі была вось гэтая прэс-канферэнцыя, то нічога такога гэтак званыя сілавікі не пацвердзілі. Гэта тут заўважана, і сапраўды гэта з'явілася на іх сайце. Чакаем пацверджэння, ці сапраўды гэта адбылося, тому што калі гэта адбылося, то фактично это з'яўляецца прызнаннем рэжымам Лукашенко тэрарыстычнай групоўкі ЛНР як дзяржавы, і за гэтым паследуе тое, пра што прэзідэнт Зеленскі і ўлада Украіны ўжо казала, і Міністэрства замежных спраў казала пра вельмі рэзкія адэкватныя меры ў адказ. Чакаем на пацверджэнне гэтага. Калі гэта адбылося, гэта толькі паказвае, чым з'яўляецца гэта ўлада, чым яна сама сябе лічыць. Яна сама сябе ставіць на роўніцу з бандытамі-тэрарыстамі. У прынцыпе, нічога дзіўнага, тому што яны такімі бандытамі-тэрарыстамі з'яўляюцца, і з тэрарыстамі ёсць адзіная размова, і яны ведаюць, якая гэта размова. Самае важнае, што ёсць разуменне гэтай сітуацыі не толькі ўнутры краіны, але і па-за яе межамі. Дзякую вам за гэтую размову. З Браціславы спадарства Владзімир Кобіс, выканаўчы дырэктар міжнароднай экспертнай сеткі Айсенс, быў з намі. У Браціславе цяпер адбываецца форум GlobeSec 2021, дзе, як казаў спадар Владзімир, вельмі шмат гучыць пра Беларусь. Беларуская тэматыка гучыць на розных узроўнях і ў розных краінах. У Кіеве ўжо тыдзень працуе выстава «Ліст да мамы». Ладзіць яе беларуская мастачка Надзея Саяліна, якая з'ехала ва ўкраіну. Гэтая гісторыя беларусаў, вымушаных імігрантаў, расповеды пра іх мары і спадзевы. Это мои рисунки, изображающие тех 30 белорусов и белорусок, у которых я брала интервью в начале этого проекта. То есть в целом это такой художественно-исследовательский проект, который начинался с интервью и подытожился той выставкой «Лист до мамы» или «Письмо к маме», которую мы сейчас посещаем с вами. То есть проект посвящен теме адаптации белорусов и белорусок, которые переехали за последний год в Украину. И прежде всего хотелось показать именно не причины переезда и какие-то конкретные истории людей, а скорее обобщить опыт такой эмоциональный, то есть что переживают люди в этом переезде. Мне сложно будет сразу так по глазам определить, кто это. Ну, конечно, я всех помню. Ну и плюс так получилось, и мне тоже нравится этот эффект, что
С одной стороны, все глаза как будто одинаковые, очень похожи, особенно если на них смотришь издалека. И даже когда я их просто листала, такое все время ощущение, как будто один и тот же человек. А с другой стороны, если так присмотреться, то, конечно, будет понятно, что это очень разные люди. И я видела эти эмоции, иногда слезы. Вот это скорее сложно было осознать, что я в какой-то мере с ними это прожила, пока мы общались. Как правило, это же темы, которые мне близки. То есть я все-таки обращаюсь к тому, что меня либо интересует саму, либо я сама пережила аналогичное что-то. Вот, чтобы так быть честной, не смотреть на людей со стороны совсем, да. Все глаза и наши герои и героини отражаются в зеркале. Это тоже не случайный, мне кажется, такой эмоциональный ход. Вопросом, который я задавала вокруг темы вины, то есть за что человек ее испытывает, потому что уже к тому моменту, когда я работала, стало понятно, и я даже видела какие-то разговоры об этом у белорусских психологов, если кто-то публично пишет про свою практику, что белорусы очень сильно испытывают чувство вины, и иногда они абсолютно, казалось бы, абсурдные, то есть сама причина просто непонятна, как за такое можно чувствовать вину. Есть еще вот эта вина за то, что человек находится в другом месте, в безопасности, за то, что он уехал просто, за то, что он там оставил родителей, например, или за то, что что-то случилось с их там близкими или друзьями, и вот они не могут помочь, например. Ну, я была в окрестной Жодино, на самом деле арестовали на 15 суток за участие в... Ну, это такая была художественная акция против насилия, вот. То есть для меня это более художественное все-таки какое-то проявление, и организованное это, собственно, художниками около Дворца искусств. Я не понимала, почему я. Я никогда не была увлечена глубоко политикой, да, и не была активисткой. Я просто поняла, что я нахожусь в таком состоянии, в котором непонятно, смогу ли я из него выйти, если я не сменю место. Это было письмо, которое адресовано маме. И здесь есть такая фраза: «Никто не объяснил, как быть взрослой, инструкции нет». И мне показалось, что она очень такая душещипательная, честная и созвучная тому, что я чувствовала. Почему отчасти для меня это тоже образ мамы был важен. Мама – это еще и образ дома, да, какого-то в таком очень большом, широком явлении и понимании. Поэтому мне захотелось как-то это вот в форму письма, поэтому вся выставка так немножко связана с прописыванием, с письмом, с бумагой. Эту часть, да, то есть эти письма и рисунки создавали украинцы и украинки, да, которые читали фрагменты интервью и входили в образ вот этого человека или просто в образ абстрактно, да, белорусы и белорусские, и писали от лица их письмо. І спадарства, ёсць апошняя інфармацыя з Жэневы з прэсавай канферэнцыі Джо Байдена, якая адбываецца ў гэтыя хвіліны. Калі на прэсавай канферэнцыі Владзіміра Пуціна пра Беларусь не прагучала ні слова, то слова «Беларусь» прагучала на канферэнцыі Джо Байдена. Амерыканскі прэзідэнт заявіў, што яны абмяркоўвалі гэтае пытанне, і на сувязі з намі ёсць наша карэспандэнтка з Жэневы, яшчэ раз Тацяна Рэут, якая працуе на месцы і сочыць за падзеямі на тэлефоннай сувязі. Тацяна, прагучала Беларусь, наколькі нам стала вядома, як канкрэтна? Что отбываецца па яго заяве, потому что такая ситуация з бяспекай, што нас пасля нашага папярэдняга включэння змусілі адысці вельмі далёка. Толькі могу сказаць зараз, што па загадзе амерыканскай адміністрацыі нас змусілі адысці ўвогуле вельмі далёка ад тэставага цэнтра. Таму, на жаль, зараз імкнемся вярнуцца і зразумець, што адбываецца. Можам звязацца з вами літаральна праз нейкі час.
Тацяна Рэут, якая спрабуе даведацца ўсе падрабязнасці, у якім кантэксце гучала пра Беларусь спадарства, мы ведаем, што гаворка ішла наступным чынам. Прэзідэнт Байден адказаў, ён не пагадзіўся са мной, а спытаў, што мы можам зрабіць у гэтай справе. Тое, што адказаў прэзідэнт Байден на прэсавай канферэнцыі, якая цяпер адбываецца ў Жэневе, і чакаем яшчэ на падрабязнасці, а пакуль што прыгледзімся спадарства да іншай тэме. Стала вядома, што ў горадні адбываюцца звальненні на горадня Азот тых людзей, прынамсі, якія ўваходзяць у недзяржаўны, незалежны прафсаюз. Запытаемся, як выглядае сітуацыя у Юрыя Рававога, лідар стачкам у горадні Азот, рабочы рух, ужо цяпер у студыі. Вітаю. Вітаю вас, Сергей. Як выглядае сітуацыя і што азначаюць гэтыя звальненні? Колькі асобаў ужо звольнена? Дзякуй за запрашэнне. Ужо 8 асоб атрымалі паведамленне аб тым, што з імі не будуць працягваць кантракт. Яны ў іх скончыліся, і новае кіраўніцтва завода не мае намеру падпісваць. Такіх чалавек 8, двое з іх ужо маюць на руках свае працоўныя кніжкі, але мы ведаем пра то, што спіс не кароткі, і гэтых людзей 80. І ўсе яны амаль усе, гэта так жа, як і я, сябры незалежнага прафсаюзу, які ў нас ёсць на Гродны Азот. І незалежны прафсаюз вырашыў аб тым, што мы будзем змагацца. Як? Па-першае, мы вырашылі аб тым, што мы зробім усе фармальнасці і пройдзем працэдуру калектыўнай спрэчкі, таму што гэтыя звальненні, гэта парушэнне калектыўнай дамовы на горадні Азот, і гэта будзе займаць нейкі час. Калі сітуацыя пагоршыцца, то другі варыянт, больш жорсткі, наступіць хутчэй. Канешне, не ўсе 470 чалавек з прафсаюзу пагадзіліся з тым, што так, я гатовы страйкаваць, і ўжо не з палітычнымі патрабаваннямі, а каб абараніць сваіх калег, каб ім далі новыя кантракты. Але колькасць гэтых людзей, яна крытычная, таму што склад прафсаюзу у большасці гэта тэхналагічны персанал, людзі, якія патрэбны больш за другіх, скажем так. І рабочы рух з нашым тэлеграм-ботам, з нашымі механізмамі, мы будзем спрабаваць скаардынаваць гэта ўсё праз платформу, праз рабочы рух. Но насамрэч сітуацыя такая цікавая, што і начальнікі цэхоў пішуць запіскі Ляшенка, які у нас генеральны дырэктар зараз, аб тым, што не, у нас недахоп людзей, не звальняйце, і пішуць іх заслугі, што гэтыя людзі, чаму яны важныя для нас. Я так разумею, што нічога не спыняе. Не, гэта не спыняе, таму што і блакуе адзін чалавек рашэння. Гэта Жывушка, Олег, такі супрацоўнік КДБ, які да гэтага часу пры пагонах і займае пасаду намесніка дырэктара па кадравай бяспецы. І вось ён блакуе і кажа не. І нават галоўны інжынер ужо стаў трохі ў сторону, таму што ён разумее, што тварыцца глупства, і мы губім завод. Бо все ведаюць, што кадры вырашаюць усё. І вось гэты супрацоўнік КДБ, у яго ўжо вялікі досвед у катаваннях, у палітычных рэпрэсіях, больш за 15 гадоў. І такая нейкая малая горстка людзей, падвербаваных таксама КДБ, якія пілілі з імі грошы і ладзілі карупцыйныя схемы. Вось толькі яны перашкаджаюць, яны працягваюць ціснуць і выконваюць той загад Лукашенка, які
ён даў Ляшенко, калі адпраўляў его на горадні Азот, што так, ніякіх шатанняў. Ну, вось як гэта адбываецца. Але ніякіх шатанняў гэта можа азначаць таксама і спыненне вытворчасці, ці прадстаўнікам КДБ гэта не мае ніякага значэння? Ну, КДБшні тэхнолагі працуюць, і іх грошы ёсць і ў Ляшенка, і ў Жывушка, а ўсіх другіх, ніхто столькі не накраў, ім трэба працаваць. А гэтыя людзі, яны не разумеюць. Яны ж бяруць пад казырёк, і ўсё, трэба рабіць. Паглянем, што з этого выйдзе. Але грошай хіба не так шмат у кантэксце санкцыяў заходніх? Так, што датычыцца санкцыяў, то месяц карбамідна-аміячная сумесь, яна нікуды не ехала, і вось мы ведаем дакладна, што гэтай ноччу яна на экспарт грузілася і паехала. Мы дадзім падрабязнасці ў тэлеграм-канале «Стежкам Азота», што, куды, ды як. І перададзім гэтыя дадзеныя, якія яны пабудавалі схемы дзеля абхода санкцый. Але ўсе гэтыя праблемы, за якімі вы сочыце вельмі блізка, мы ад часу да часу, таксама калі сустракаемся у студыі, то таксама даведваемся і ад вас, альбо ад працоўных таксама, якія працуюць на месцы. Ці гэта азначае, што хуткі страйк немагчыма, што мы павінны пра яго забыць? Хуткі страйк магчымы, але мы павінны гэта рабіць, каб мы прайшлі гэтую працэдуру, і потым Кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў будзе лёгка нас бараніць у міжнароднай арганізацыі труда, таму што як цікавіліся сітуацыяй Беларусі на канферэнцыі недаўняй, гэта такі нейкі выпадак дзіўны, што так цікавіліся Беларусю, і тое, што казалі людзі з праўладнага прафсаюзу, якія там выхадзілі, яны хлусілі, і ўсе гэта разумеюць. І мы павінны зрабіць гэта і прайсці гэтую працэдуру спрэчкі, каб все было па закону, каб мы рабілі все так, як трэба. Но не выключаем таго варыянту, што не зможам чакаць. А пакуль сябры прафсаюза вырашылі падтрымоўваць тых, каго звальняюць, пакуль ідзе гэтая працэдура. Гэта можа заняць 1,5 месяца альбо 2. І добра, што ёсць так шмат людзей, якія збіраюць грошы, і вось на такія выпадкі, як гэты, яны патрэбны. Дзякую вам за гэтую размову. Юрый Рававы, лідар стажкам у горадні Азот і рабочы рух. А ўсім працоўным я б хацеў нагадаць, што за вами гаспадарства сіла. Як сказаў Сергей Дэлеўскі, што рэжым вельмі баіцца працоўных, бо тут ёсць сапраўдная сіла. Былая настаўніца з расійскага гораду Перм, а пазней на працягу 15 год карэспандэнтка тэлеканалу «Беларусь-2» Ксенія Луцкіна была сярод тых, хто звольніўся з дзяржаўнага тэлебачання адразу пасля прэзідэнцкіх выбараў у жніўні мінулага года. Стала чальцом каардынацыйнай рады і планавала стварыць альтэрнатыўны тэлеканал. Але яе затрымалі 22 снежня, калі прайшлі арышты па справе прэс-клубу. Жанчыну яшчэ не асудзілі, але працягнулі тэрмін утрымання пад вартаю да 23 чэрвеня. Відэа-партрэт Ксеніі Луцкінай працягвае наш праект «Жыве». Не ныць і не падаць духам ні пры якіх абставінах. Мы разам, усё будзе добра.
Спорт спадарства ў Беларусі таксама ўжо неад'емны ад палітыкі. Без тлумачэння прычынаў затрымалі сёння галоўнага трэнера гандбольнага клубу «Віцязь» Константина Яковлева. Мужчына разам з іншымі сустракаў у Барановічах спартовага журналіста, заблакаванага ў Беларусі парталу «Трыбуна.ком». Дмітрия Руто, сам вызвалены журналіст, заявіў у гэтай сітуацыі наступнае: у чарговы раз я пераканаўся, што наша галоўная каштоўнасць гэта людзі, якія былі тут, на Акрэсціна і ў Ічу. Яны рухавік краіны, рухавік усіх ідэй, і я ведаю, якія мэты цяпер пераследуюць гэтымі затрыманнямі. Мне падаецца, што наадварот гэта толькі ўмацоўвае людзей. Алесь Пуціла працягне. Сустракаць Дмітрия Руто, акрамя сваякоў, прыехала цэлая каманда прадстаўнікоў вольнага аб'яднання спартоўцаў. Лёгкаатлет Андрэй Краўченка, уладальнік Кубка свету ды медаліст чэмпіянату свету па кікбоксінгу і тайскім боксе Іван Ганін, якія летась самі зазналі вязніцу. Валейбаліст Артур Удрыс, былы футбаліст-брамнік Васіль Хамутоўскі, былая прэс-сакратарка берасцейскага «Дынамо» Вольга Хіжанкова, якая адседзела ў застенках лукашызму цэнтра ізаляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна ды Жодзінскай турме ажно 42 дні. Па вяртанні на трасе машыну, у якой ехаў Яковлеў, спынілі даішнікі, а затым невядомыя скамандавалі ўсім пакласці тэлефоны на капот. Затрымалі толькі спадара Константина, які сёння ўвечары збіраўся правесці адкрыты трэнінг для ўсіх ахвотных у межах праграмы «Спорт кожны дзень». Месцам была пазначаная прыгожая новая Боровая. Про гэта трэнер паведаміў напярэдадні ў соцсетках. Всем привет, меня зовут Константин Яковлев, я являюсь главным тренером гандбольного клуба «Витязь», активистом свободных спортсменов и жителем новой Боровой. Нічога такога не было, што казала б нам, што нас зараз прыпаркуюць. Працавалі толькі па Косцю. Яго затрымалі, нас нават не кранулі, з машыны не выводзілі. Пры затрыманні Косця не супраціўляўся. І гэта быў не АМАП. Тым не меней, вольныя беларусы працягваюць нагадваць уладам, што тыя тут лішнія. Некалькі дзён таму на шараговы матч першай лігі чэмпіянату Беларусі па футболе ў Менску паміж крумкачамі ды Пінскай Хваляю прыехаў цэлы балаба са сваімі падначаленымі. Яны затрымалі некалькі чалавек, якія ішлі на стадыён спартова-аздараўленчага комплексу «Алімпійскі» ў кашулях з нумарам 25, пад якім гуляе ў камандзе пазбаўлены волі на 30 сотняў Александр Івулін. «Не дапушчу палітыкі», гучна заявіў тады балаба. Сёння яму адказалі вельмі годна. На асвятляльным слупе перад домам, дзе хаваецца ад людскіх вачэй гэты грамадзянін, вывесілі кашулі з вялізным нумарам 25, як своеасаблівы урок на будучыню, што завадатар менскага АМАПу заўсёды ў полі зроку вольных беларусаў-партызанаў. І яшчэ раз, спадарства, інфармацыя з Жэневы. Гэта пакуль што ўсё на дадзены момант, што вядома. Беларусь прагучала на прэсавай канферэнцыі Джо Байдена, які сказаў, што калі яны размаўлялі з Уладзімірам Пуціным, то той адказаў: ён не пагадзіўся са мной, а спытаў, што мы можам зрабіць. Беларусь усё ж такі важная справа, як аказалася. А ўжо цяпер са мной у студыі Валерына Кустава, паэтка і тэлевядоўца, якая пакінула Беларусь. Вітаю, Валерына. Хацеў бы сустракацца з табой у іншых акалічнасцях, у гэтай студыі у тым ліку, але лёс складаецца як складаецца. Чаму мы сёння сустракаемся тут і чаму ты не ў Беларусі? На маю кватэру прыйшло 7 сілавікоў. Яны ўвайшлі ў яе, недзе суткі там знаходзіліся. Яна на дадзены момант апячатаная, я так разумею, ўсё канфіскаванае. А мне прад'яўлена абвінавачанне па 2 крымінальных артыкулах: 342 як арганізатару і фундатару пратэстаў, і 243 як чалавеку, які не сплаціў падаткі за тое, што арганізаваў і прафінансаваў пратэсты, што ёсць. Дастаткова стандартная, як сказала Маргарыта Ляўчук, вядомая, што сёння хіба ўжо сорамна не мець такі артыкул, бо ўсе людзі сумлення маюць гэтыя артыкулы альбо знаходзяцца за кратамі, адбываюць сотні і гэтак далей. Тым не менее, я вельмі рады, што ты на волі, што ўсё ў парадку, але цяжка казаць усё ж такі гэтае слова «ўсё ў парадку», бо не ўсё ў парадку. Бо ты таксама напісала ў сваім пасце, што не можаш без Беларусі.
Такую, якая яна ёсць, але вельмі цяжка. Я ніколі не хацела з'язджаць, і нават калі былі магчымасці такія, ніколі іх не выкарыстоўвала. І для мяне гэта сапраўдны боль, і сваёй галавою, сваімі думкамі, сваімі вершамі, сваімі дзеямі я яшчэ знаходжуся там і буду знаходзіцца там. Папросту гэта настолькі вымушаны крок, што ён нават не запланаваны ніякім чынам. Ехала з Беларусі, скажем так, эвакуявалася я папросту ў адной кашулі і нагавіцах, без рэчаў, без тэхнікі, без сродкаў. Адзінае, што я цяпер маю і ведаю дакладна, што беларусы неймаверныя мае сябры і калегі, бо яны па сутнасці ўратавалі мае гады і маё жыццё, бо там на радзіме мне свяціла ад 3 до 5 гадоў турмы. Беларусы неймаверныя, а ты таксама вельмі шмат зрабіла для беларусаў, і мы не ведаем, за што гэтыя артыкулы. Ну, хаця не цяжка здагадацца хіба, бо апошні праект, які ты рэалізоўвала, гэта быў праект беларусу, які выходзіў у рамках нашай праграмы. Гэты праект, які натхняў многіх на дапамогу. Сёння ты у такой же сітуацыі. Як мае героі тады. Гэта праўда. Я вельмі шчаслівая і зусім не шкадую, што мы рабілі і робім гэты праект «Беларус беларусу», дзе у межах якога мы дапамаглі дзесяткам сямей палітвязняў, дапамаглі усяляк ад рэалізацыі іх мараў да пакрыцця ўсіх патрэбаў, якія ім былі неабходныя, і рабілі гэта нашыя гледачы. Я перакананая, што тое, што мяне спасцігла на радзіме, гэта ёсць помста проста за тое, што я пішу вершы пра свабоду, і за тое, што я дапамагаю людзям. Мы ўсе дапамагаем адзін аднаму. Яны помсцяць за нашу салідарнасць. Але сёння ты сама, магчыма, таксама патрабуеш гэтай дапамогі. Ці гэта так? Ці салідарнасці ўсё ж такі беларускай дастаткова? Шчыра кажучы, я яшчэ не асэнсоўваю цалкам, што са мной адбылося. Я ведаю, што ёсць людзі, які мне далі часовы прытулак, так, якія далі мне свае, не ведаю, сукенкі, кашулі, ежу, дах над галавой, і я вельмі удзячная за гэта сваім сябрам. Натуральна, што цяпер я трошкі знаходжуся ў разгубленасці, так, як ісці далей, куды ісці далей, але я перакананая, што перамагу і я сябе ўнутры, і мы ўсе разам пераможам тое, што зараз адбываецца на нашай радзіме, і яна зробіцца вольнай. Але, напэўна, таксама ўзнікае, апроч гэтых важных духоўных справаў, яшчэ і пытанне вельмі банальнае, матэрыяльнае. Што рабіць далей, у якім кірунку? Збіраешся ісці, ці яшчэ пакуль што ўсё нармальна, я на свабодзе, трэба супакоіцца і не ведаю, што раблю. Я заўсёды параўноўваю, што я страціла не тое, што мела, так, не з мінулым сваім жыццём, дзе ў мяне было ўсё, а з той перспектывай, у якой я магла быць у СІЗО. І ў параўнанні з СІЗО я маю цяпер напраўду шмат. Натуральна, што дзіўна было б гаварыць, што я не маю патрэбу ў падтрымцы, так, маю. Але настолькі гэта ўмацавала мяне ў веры ў нас, тое, што са мной адбылося, такое абнуленне, калі ты не маеш больш нічога, апроч людзей навокал, іначай ўсё ўспрымаецца. І адзінае, што я б параіла цяпер кожнаму беларусу, насіце з сабой пашпарт заўсёды на усялякі выпадак, таму што вы не ведаеце, што выходзячы з дому, не ведаю, спартовую залу ці купіць малака, магчыма, вы ўжо ніколі больш не вернецеся дамоў. Вось менавіта гэта таксама вельмі важны момант гэтых парадаў, так, чалавека, які з'язджае з адной валізкай. Са мной гэта гісторыя здарылася вельмі даўно. А з табой вось цяпер без валізкі, з таго, што ўдалося прачытаць у тваім пасце вельмі кароткім пра гэтую справу, што балоты, лясы, гэта ўсё таксама было. Так, мяне эвакуявалі проста як у кіно, і паветранымі сродкамі, і воднымі сродкамі, і дарогамі з перасадкамі розных машынаў. Натуральна, што я не буду раскрываць гэтыя таямніцы, каб маглі ўратавацца і іншыя людзі. Але гэта праўда, тое, што адбываецца такая фантастычная жахалка, што зараз адбываецца ў маім жыцці з аднаго боку, і з другога боку зноў жа такі беларус беларусу, любоў
падтрымка і перамога. Што сказаць гэтым беларусам, якія цяпер нас глядзяць на волі, і сказаць тым, якія не глядзяць нас, але знаходзяцца ў жахлівых умовах за кратамі? Я б сказала, што трэба памятаць толькі адно. Беларусь – гэта мы, а не ён, а нас больш за 1 мільён. Больш, напэўна, і ён і тыя, хто за ўсім гэтым сочаць, вельмі добра таксама гэта ўсё разумеюць. Хіба як ты назіраеш таксама за тым, што адбываецца ў краіне, улада разумее, што большасць людзей ўсё ж такі не хоча таго, што адбываецца? Ну, мне здаецца, што імі кіруе перадусім страх. Страх, як не дзіва нашай моцы, нашай солідарнасці, страх перад тым, што мы ўрэшце зрабіліся нацыяй насуперак таму, як нас знішчаюць. Знішчыць не атрымалася і не атрымаецца. Тут для іх вельмі дрэнная навіна, і будзем спадзявацца, што ўжо неўзабаве і палітычныя вязні, якія прызнаныя праваабаронцамі, палітычнымі вязнямі, і тыя, хто пераследуецца па палітычных матывах, усе будуць на волі, а іншых вязняў не будзе прыбаўляцца ў гэтай ва ўсёй справе. Дзякуй за гэтую размову і жадаю знайсці той найлепшы шлях для сябе, ад сябе, ну і ад усяго Белсату, канешне ж, Валярына. Дзякуй. Валярына Кустава, паэтка і тэлевядоўца, якая выехала з Беларусі. На шчасце, цяпер, наколькі гэта магчыма, ўсё ў парадку. Дзякую за сёння. У студыі працаваў Сергей Пацасонны. Памятайма таксама пра тых, хто знаходзіцца за кратамі, а таксама, што пратэст нікуды не знік, нават калі няма тысячаў людзей на вуліцах. І нас падтрымліваюць ва ўсім свеце. Добрага вечара. Сколько вы ему заплатили за арест Протасевича? А почему вы его с собой не возьмете завтра на встречу с Байденом? Подарите своему другу путевку в Гагу. Двухместный номер. Штодня новыя палітвязні. Цяпер у Беларусі 495 палітычных зняволеных. Штодня новыя рэпрэсіі. Падчас спектаклю затрымалі сябру каардынацыйнай рады Аксану Зарэцкую, а таксама гледачоў. Пра падзеі дня распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Нам самим на местах председателям райисполкому и председателю облисполкому надо научиться воевать. К этому в стране все должны готовиться после сегодняшнего мероприятия. Военрукі навучаць воевать дзяцей. Нам никто не угрожает.
Это все надумано. Все должны уметь что-то делать. Все нормально. Зарплаты-то у нас как в Узбекистане, а цены как в Европе. Замарожаныя цэны размарозяць. Улады больш не могуць стрымаць коштаў, нават на хлеб. Цены растут почти что с каждым днем. На все почти товары поднялись цены. Ну нет, я не замечаю рост цен. Вообще мы живем хорошо. Пра Беларусь, а пра што яшчэ Пуцін і Байден размаўлялі за зачыненымі дзвярыма. А там, где у нас есть разногласия, это мы можем сделать все для того, чтобы мы смогли рационально и предсказуемо обсудить эти вопросы. Две великие державы. Раней, абы не было вайны, цяпер усе на фронт. Забяспечыць зброю сваіх супраць здраднікаў народу загадаў Лукашенка кіраўнікам райвыканкамаў. Мясцовыя ўлады маюць сфармаваць узброеныя баявыя структуры. Яны будуць падпарадкоўвацца не сілавым ведомствам, а вертыкалі ўлады. Панюхаць пораху давядзецца і дзецям. З верасня ў школы вернуцца ваенрукі. Пра то, як з беларусаў, які, як вядома, мірныя людзі, робяць салдатаў нябачнага фронту, Юлія Цяльпук. У сітуацыі, падобнай на першыя паслявыбарчыя дні, з аўтаматамі супраць пратэстоўцаў змогуць стаяць не вайскоўцы, а мабілізаваныя ўладамі дружыннікі. Лукашенка загадаў кіраўнікам гар і райвыканкамаў сабраць лаяльных палітычнаму рэжыму асобаў і адпаведна падрыхтаваць. Яны ж маюць кіраваць гэтымі групоўкамі абаронцаў дзяржавы. Таму хочаш, не хочаш. Надо научиться воевать. Надо знать свои объекты, которые вы будете охранять. Вам надо знать каждого человека в лицо. Вы должны знать, где они находятся, чтобы не 5-6 месяцев мы их отмобилизовывали, а если нужно, подняли по тревоге, 3 суток все на местах. Охраняют те объекты, которые нужно здесь охранять. Рыхтавацца да ўнутранай тэрытарыяльнай абароны Лукашенка загадаў усім кіраўнікам сваёй вертыкалі. Патлумачыў, што трэба даваць адпор дзеячам, якія пад уплывам захаду ішлі на фактычную здраду ўласнаму народу. Палітолог Андрэй Елісеев тлумачыць магчымую мэту мілітарызацыі ўлады. Калі нават сілавы апарат з нейкай прычыны зойме умоўна нейтральную пазіцыю і не будзе такі актыўны, прыхільны яму, як раней, то фактычна ствараюцца дружыны, групоўкі, у ліку узброеныя на чале з мясцовай улады, так званай, але гэта вертыкаль улады, гэта ўсё прызначаныя ім людзі, якія будуць гэтыя групы людзей кантраляваць. Войску, якое давала прысягу служыць народу за ваенныя дзеянні супраць мірнага насельніцтва, можа пагражаць трыбунал. Што пагражае чальцам выканаўчай улады за магчымы загад узняць аўтаматы супраць пратэстоўцаў? Што да законнай канстытуцыі, то як Лукашенко сам казаў, зараз не да гэтага, і тут гаворка вядзецца пра цынічныя інструменты захавання ўлады і узмацнення вертыкалі ўлады як адной з ягоных 3 асноўных апірышчаў разам з сілавым апаратам і Крамлём. На логіку вайскоўцаў Лукашенка пераводзіць усе часткі грамадства, пачынае са школьнай лаўкі. Менавіта школьнікі і студэнты ачолілі партызанскі рух прыхільнікаў перамен. Працы ідэолагаў і БРСМ, відаць, аказалася недастаткова. З 1 верасня ваенна-патрыятычнае выхаванне ў школах пачнуць выкладаць ваенрукі. Введение политруку в школах – это частка агульных тренду на мілітарызацыю грамадства і на спробу ўсё зрабіць такую камандную сістэму, каб дзяржава могла загадваць, а ўсе былі гатовыя падпарадкоўвацца. Аналітык Вадзім Мажэйка, аднак, сумняецца, што дзяржава мае адпаведныя кадры на ўвасабленне гэтай мэты. У нейкай школе гэта проста дадуць дадатковую нагрузку тым людзям, якія вядуць падрыхтоўчую падгатоўку для хлопцаў у старэйшых класах. А недзе гэтую нагрузку дадуць, можа, іншым настаўнікам, можа, фізкультурніку ці каму яшчэ. Ну, а недзе сапраўды, можа, нейкіх асноўных вайскоўцаў знаёмых на ім. Частка беларусаў не бачаць праблемы, і іншыя ж насцярожыліся. Будет там парень потом служить в армии или нет, это уже вопрос 10-й. Ну, начало должно быть. Я очень миролюбивый человек. Я считаю, нам никто не угрожает. Это все надумано. Вот это вот объединение с Россией, там постоянный ажиотаж, что Европа это там черти что у них, и подготовка к войне, вот, которую он показывает там. У
Уцягнулі ў гэтую кампанію і царкву. У дзень рэспублікі 3 ліпеня падчас службы святары маюць заклікаць да супакою ў Беларусі і да таго, каб рашэнні, якія прымаюцца сёння, не вялі да такога ж жаху, які адбываўся ў 20 стагоддзі. Юлія Цяльпук, Белсат. 2 гадзіны таму ў Жэневе скончыўся саміт ЗША-Расія. Гэта першая афіцыйная сустрэча лідараў дзвюх краінаў. Сітуацыя ў Беларусі была сярод заяўленых тэмаў перамоваў Джо Байдена і Владзіміра Пуціна. Што вядома аб выніках сустрэчы на гэты момант, распавядзе Яраслаў Сцешак. Швейцарская Женева сёння поўная цікаўнымі людзьмі, журналістамі, паліцыяй, вайскоўцамі ды спецслужбамі. Сустрэча Джо Байдена і Владзіміра Пуціна адбылася ў Вілле-ля-Гранж ва ўмовах надзвычайных захадаў бяспекі, ажно з калючым дротам на сценах. Расійскі прэзідэнт нават з самалёта выходзіў за бронешклом. Зусім не так паводзіў сябе Джо Байден учора і пазаўчора ў Брусэлі. Швейцарыя робіць найлепшае, што можа ва ўмовах пандэміі каранавіруса. Я вельмі ёй удзячная. У нас добрая пазіцыя для здымак, але мы наўрад ці даведаемся цалкам, што адбываецца і што дакладна кажуць за гэтымі дзвярыма. Галоўныя праблемы ці тэмы сённяшніх перамоваў – агрэсіўныя паводзіны Расіі, кібератакі на амерыканскія кампаніі, умяшанне ў выбары, ваенныя авантуры ў розных канцах свету. Таксама атручванне і рэпрэсіі супраць расійскай апазіцыі. Бромансу, сяброўства мужикоў, як у Пуціна і Трампа ў Хельсінкі 3 гады таму, тут ніхто не чакаў. Финны прекрасно организовали тогда встречу, было очень удобно, и я помню, что даже вопроса не было о том, попадет ли украинская пресса на пресс-конференцию. Вот сегодня, например, пресс-конференцию Владимир Путин даст только своему пулу, и, собственно, Байден тоже ограниченному числу журналистов. Не абышлося без інцыдэнтаў. Незвычайна кароткая супольная фота-відэасесія скончылася штурханінай. Амерыканскія журналісты распавялі пра вельмі агрэсіўныя паводзіны пуцінскай аховы, якая пачала сілай выводзіць прэсу. Аднаго амерыканца збілі з ног. Беларускі крызіс быў заяўлены ў праграме перамоваў. Что Путин прекратил поддерживать вот этому режиму, особенно после этого события, после случая с самолетом. Вы думаете, для Байдена это важно? Я думаю, что это не самый важный вопрос в этом саммите. Россия принимает активное участие в этом кризисе как проблемный фактор. Они помогают Лукашенко удерживать власть, они помогают Лукашенко проводить репрессии. То есть таким образом Россия на данный момент является частью проблемы, но у России есть еще возможность стать частью решения этой проблемы. Перамовы не скончыліся падпісаннем нейкіх пагадненняў, але Пуцін заявіў, што дамовіўся аб вяртанні амбасадараў США і Расіі ў Вашингтон і Москву. Что касается кибербезопасности, мы договорились о том, что мы начнем на этот счет консультации. Из американских источников следует, что наибольшее количество кибератак в мире осуществляется з кіберпрастранства США. Я падняў пытанне магчымасці працаваць на расійскай тэрыторыі радыёсвабода і радыёсвабодная Еўропа, пытанне важнасці свабоды прэсы і свабоды слова. І я даў зразумець Пуціну, што мы не будзем дараваць замах на дэмакратычную незалежнасць ці дэстабілізацыю дэмакратычных выбараў. І мы будзем адказваць на гэта. Мы таксама абмеркавалі Беларусь. Ён не выказваў нязгоды з маімі словамі. Больш падрабязна вынікі саміту ЗША-Расія мы падсумуем заўтра ў студыі Белсат і Аб'ектыве. Яраслаў Сцешык, Тацяна Рэут, Белсат. Еўразвяз узгадніў 4-ты пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. У спісе 78 асобаў і 7 арганізацыяў. 21 чэрвеня ў Люксембурзе адбудзецца сустрэча міністраў замежных справаў краін Еўразвязу. Падчас яе плануюць зацвердзіць канчатковую пастанову аб 4-тым пакеце санкцыяў. У той жа дзень апублікуюць імёны асобаў і назвы арганізацыяў, якія трапілі ў чорны спіс. Магчыма, у гэты ж дзень вынесуць папярэднюю пастанову пра сектаральныя санкцыі.
Паехаў сустракаць калегу з турмы, а ў выніку сам апынуўся за кратамі. Гандбольнага трэнера і актывіста вольнага аб'яднання спартоўцаў Канстанціна Якаўлева затрымалі дарогаю з Баранавічаў, дзе той сустракаў Дзмітрыя Руто. Спартовы журналіст правёў за кратамі 15 сотняў. Пра іншыя рэпрэсіі сённяшняга дня Алесь Баразенка. 1,5 года хіміі за каментар у суполцы «Таракан вусаты». Такі вырак суддзя чыгуначнага раёну Віцебску Алена Грабянчук вынесла 58-гадоваму віцебскаму інжынеру Васілю Глушакову. Яго прызналі вінаватым у абразе прадстаўнікоў улады. Паводле абвінавачвання 7 лютага Глушакоў напісаў нібыта зняважлівы каментар у соцсетцы «Аднакласнікі» пад здымкам міліцыянтаў, якія канфісковалі ў Дуброўні паветраныя балонікі. Сваю віну мужчына прызнаў. Раньше это было мелкое хулиганство. А сегодня это вообще уголовное дело, это нонсенс. Что я могу сказать? Почему так? Обстановку не знаете, какая у нас. Что из этого можно раздуть, сами видите. У суде Заводскага раёну Менску 3 гадамі хатняй хіміі пакаралі Александра Савосціна. Яго прызналі вінаватым паводле часткі 1 артыкулу 342 крымінальнага кодексу. Александра асудзілі за тое, што летась 11 жніўня ён быў на Менскім праспекце пераможцаў і сваімі дзеяннямі нібыта парушаў грамадскі парадак. Справу разглядала суддзя Алена Капцевіч. А вось палітычны зняволены публіцыст і актывіст анархісцкага руху Мікалай Дзядок яшчэ чакае суда. Працэс пачнецца 29 чэрвеня а 10 раніцы ў Менскім гарадскім судзе. Нагадаем, што Міколу затрымалі 12 лістапада. Яго вінавацяць адразу паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Вядома, што дзядка збівалі ды катавалі падчас затрымання. То, что Николая осудят к лишению свободы, скорее всего, мне почему-то кажется, что это, скорее всего, так и будет. Потому что в тренде, если можно так выразиться, того, как суды наши осуждают людей, привлекаемых к ответственности как политических заключенных, то можно сказать именно так. Не пакідае рэпрэсіўная машына ў спакоі нават забітых. Падатковая хоча спагнаць з удавы Александра Трайкоўскага 11 000 рублёў. Александр, якога сілавікі забілі вечарам 10 жніўня мінулага года, быў асноўным кармільцам сям'і. Пасля ягонай гібелі жонка Алена Герман засталася практычна без сродкаў. У цяжкой фінансавай сітуацыі ёй дапамаглі неабыякавыя людзі. Улады палічылі гэта доходам і налічылі падатак. Я не ожидала. Когда все случилось, то деньги просто поступали на карту. Мне было просто не до этого, честно говоря. Это помощь люди со своей зарплаты. То есть зарплату у них уже высчитали налог, да, вот они помогли, и получается снова нужно платить налог. Да, я возмущена. За акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў са жніўня 2020 года праваабаронцы зафіксавалі больш за 33 000 адміністратыўных затрыманняў. Заведзена каля 3 000 крымінальных спраў. 493 асобы прызнаныя палітвязнямі. Алесь Баразенка, Белсат. Міністрка ўнутраных справаў Літвы Агні Белатайцы звярнулася ў Генеральную пракуратуру у сувязі з падазрэннямі, што беларускі бок арганізоўвае незаконны правоз людзей з нашай краіны. З пачатку года літоўскія памежнікі затрымалі амаль 400 няўлічаных мігрантаў з Беларусі. Толькі з 1 да 16 чэрвеня праз мяжу без дакументавання прайшлі звыш 200 чалавек. Літва бачыць у гэтым помсту з боку уладаў Беларусі за пазіцыю літоўскага ўрада датычна сітуацыі ў нашай краіне. Абараняць участак мяжы з Беларусю літоўскім памежнікам цяпер дапамагаюць службы грамадскай бяспекі, латвійскія і польскія калегі. Будзе хлеб, будзе і абед. Толькі пытанне ў кошце. Урад Беларусі дазволіў павысіць цэны на хлеб, хлебабулачныя вырабы і дзіцячае харчаванне. Раней павялічваць кошты на гэтыя тавары было забаронена. Якога удару чакаць па гаманцы, распавядзе Ігар Станкевіч. Дзіцячае харчаванне можа падаражэць на 4%, хлеб і хлебабулачныя вырабы амаль на 5%. Да 30 чэрвеня камісія дзяржаўнага рэгулявання і цэнаўтварэння пры Савеце міністраў дазволіла павышэнне коштаў на гэтыя харчы. Перш за ўсё, чыннік гэта павышэнне цэнаў на суравіну, а таксама на тое, што з'яўляецца ядой у свеце. Гэта і мука, гэта і все тыя кампаненты, з якіх складаецца ежа, але зноў зрост
цэнаў у Беларусі, гэта чыннік перш за ўсё таго, што у нас бракуе канкурэнцыі. У нас шмат пратэкцыянісцкіх абмежаванняў. Дзіцячае харчаванне і хлеб – сацыяльна значныя тавары, на якія з 28 лютага ўрад забараніў падвышаць кошты больш за 0,2% штомесяц. Усяго ў спісе 62 пазіцыі. Аднак стабілізаваць цэны не ўдалося. Паводле афіцыйнай статыстыкі, з лютага падаражэлі свініна, курыца, батон і нават соль. У чэрвені праз сусветны рост коштаў на харчаванне Міністэрства гандлю увяло дадатковае рэгуляванне цэнаў на шэраг сацыяльна значных тавараў. Урад, нават скрыпячы зубамі, па сутнасці прызнае, што яго рэжым стабілізацыі цэнаў не працуе. І тут гэтыя дамовіліся, потым іншыя прыйдуць, пакажуць тую ж самую калькуляцыю. І зноў, ведаеце, на жаль, за 27 гадоў гэты ўрад не зразумеў азбукі, як кажуць, эканомікі. Цэны ў малой адкрытай эканомікі павінны быць свабоднымі. А ці адчуваеце вы падвышэнне коштаў на прадукты харчавання? Ну, где-то в одном магазине немножко выше, в другом ниже. Где-то оно уравновешивается. Как такового роста я не ощущаю. Колбасы подорожали, курица. Что еще? Ну, немножко овощи, фрукты. Ну, нет, я не замечаю рост цен. Вообще мы живем хорошо. На все почти товары поднялись цены. Мясо подорожало. Даже базарные цены, и те поднялись дороже, чем были. Еўразійскі банк развіцця прагназуе, што гадавы рост цэнаў у Беларусі можа перавысіць 9%. Раней урад прагназаваў інфляцыю ў межах 5%. Ігор Станкевич, Белсат. Гарачая пара для абітурыентаў. Сёння іспытам па беларускай мове пачалося цэнтралізаванае тэставанне. Экзамен праводзіўся ў 41 установе адукацыі. На іспыт запісаліся амаль 18 тысяч абітурыентаў. Што праўда, гэта на 4 тысячы менш, чым летась. Наступны іспыт будзе па расійскай мове. Ён адбудзецца 18 і 19 чэрвеня. Апошнюю будзе сусветная гісторыя 8 ліпеня. На кожны прадмет прадугледжваюцца рэзервовыя дні. Для беларускай ды расійскай мовы гэта 14 і 16 ліпеня. Зарэгістравацца для гэтага трэба ў тэрмін з 2 да 9 ліпеня. А наступны наш сюжэт зроблены дзякуючы вам, а менавіта вашым відэа і фотаздымкам. Заахвочваю і надалей дасылаць нам чырвона-белую прыгажосць. Беларусь, падымайся, разам хутчэй пераможна. Протасевич не смеет сказать правды, пока София с обедом в плену. Лукавый пытает, не верим ни слову. Свободу Роману и Софье. Больш інфармацыі пра падзеі серады чытайце на нашым тэлеграм-канале. На YouTube-канале Белсат Ньюс не забывайце лайкаць нашыя праграмы. Дзякуем, што вы з Белсатам. На гэтым развітваюся з пажаданнямі ўсяго самага добрага.